У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Пан з вами. Гэтыя вельмі простыя, але і вельмі глыбокія хрысціянскія павітанні на пачатку кожнага набажэнства, асабліва на пачатку святой імшы, з'яўляюцца вызнаннем нашай веры і вялікай надзеі. У імя Бога, Айца, Сына і Духа Святога, у імя любові мы распачынаем новы дзень, новы год нашага жыцця. Маючы веру і свядомасць, што з намі Пан, уваскрослы Хрыстус у супольнасці свайго касцёла. Ён прысутны сярод нас і будзе з намі. Хочам сёння разам з Марыяй увайсці ў гэты новы час нашага жыцця. Так як Марыя з вераю перажываць штодзённасць, бачыць і разважаць Божыя справы, каб паказваць сваю хрысціянскую любоў і ніколі не страціць надзею на Божую прысутнасць і на перамогу любові і праўды ў нашым жыцці. Памолімся ў гэтай святой імшы за святой памяці Дануту ў чарговай святой імшы грыгарыянскай, просячы аб святло вечнае для яе, аб радасць жыцця ў небе. За нашыя грахі, слабасці і правіны на пачатку Еўхарыстыі шчыра Пана Бога перапросім. Спавядаюся Богу всемогутному, и вам, браты и сестры, что зграшив я вельми, думкою, словом, учинком и занятбами. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу, найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за мяне, да Пана Бога нашего. Нехай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Аминь. Тільки ти, наш Пан.
дитя. Боже, Ty праздзявочае мацярынства Найсвяцейшай Панны Марыі, адарыў людзей ласкаю вечнага збаўлення. Дай просім, каб мы спазналі заступніцтва Той, праз якую прынялі Твайго Сына, крыніцу жыцця вечнага, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Чытанне кнігі лічбаў. Прамовіў пан да Маісея, кажучы: «Скажы Аарону і сынам ягоным, так благаслаўляйце сыноў Ізраіля, кажучы ім: Няхай благаслаўляе цябе пан і аберагае цябе. Няхай пан распраменіць сваё аблічча над табою і адорыць цябе ласкай. Няхай пан скіруе на цябе свой погляд і адорыць цябе мірам. І будуць заклікаць імя маё над сынамі Ізраіля, і я благаслаўлю іх». Гэта Слова Божае. Дякуем Пану Богу. Читание послания святого апостола Павла до Галатов. Браты, калі надышла паўната часу, паслаў Бог Сына Свайго, народжанага ад жанчыны, падпарадкаванага закону, каб адкупіць тых, хто падлягаў закону, каб мы атрымалі усынаўленне. А паколькі вы сыны, Бог паслаў у вашыя сэрцы Духа Сына Свайго, які усклікае «Абба, Ойча». Таму ты ўжо не раб, а сын, а калі сын, то і спадкаемца Божий. Гэта Слово Божие. Дякуем Пану Богу. Шмат разоў промовляв
промовив до нас про Сина. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. І з духом твоїм. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Luki. У той час пайшли пастухи, спяшаючися, і знайшли Марию, і Юзефа, і немовля, якое ляжало ў яслях. А калі убачили, рассказали про тое, што было абвешчана ім пра гэтае дзіцятка. І ўсе, хто чуў, дзівіліся таму, што расказвалі ім пастухі. А Марыя захоўвала ўсе гэтыя словы, разважаючы ў сэрцы сваім. І вярнуліся пастухі, праслаўляючы і хвалячы Бога за ўсё, што чулі і бачылі, так як ім было сказана. І калі мінула 8 дзён, каб абрэзаць дзіця, далі яму імя Езус, якім было названа анёлам перад яго зачаццем ва ўлоне. Гэта слова Пана. Шмат разоў прамаўляў калісьці Бог да айцоў нашых праз прарокаў. У гэтыя апошнія дні прамовіў да нас праз Сына. Мілаваныя браты і сёстры, сённяшні дзень з'яўляецца своеасаблівым падсумаваннем святаў Божага нараджэння. Ад імшы пастэркі ўначы у вігілію аж да сённяшняга дня касцёл кожны дзень святкуе Божае нараджэнне, тую самую таямніцу. Гледзячы на яе, можна сказаць, з розных ракурсаў, з розных бакоў. А сёння падсумав таксама увайсці і знайсці сваё месца, якім чынам я сёлета перажыў святы Божага нараджэння. Слухаючы Евангелія, бачым, што евангеліст паказвае нам тры стаўленні, тры розныя пазіцыі тых людзей, да которых таямніца Божага нараджэння была дадзена так вельмі блізка. На пачатку хацеў бы звярнуць увагу усіх, хто чуў, дзівіліся таму, што расказвалі ім пастухі. Гэта натоўп людзей без імені. Невядома, адкуль яны ўзяліся там, невядома, чаму там знайшлі сваё месца. Тым не менш, яны перажываюць таямніцу Божага нараджэння з здзіўленнем. Гэта значыць нейкім эмацыянальным, узнёслым пачуццем, которое дае адчуць, што нешта такое прыгожае, незвычайнае робіцца цяпер. Цяжка сказаць, чи яны былі блізка Езуса і Марыі, чи яны пайшлі гэтай дарогай. Але ў сэрцы сваім адчувалі здзіўленне, эмацыянальнае некае узварухненне. Можа, в гэтай катэгорыі могуць знайсці сябе людзі, которые сапраўды сваю веру перажываюць менавіта так, эмацыйна. Эмацыянальна, калі мы сапраўды умеем захапіцца прыгажосцю дэкарацый, таго, што прыгожа спявалі, прыгожыя былі гэтыя дэкарацыі, прыгожыя ялінкі і гэтак далей. Але ў сэрцы гэтыя людзі асталіся на сваім месцы, не пайшлі дарогаю спаткання з Богам. Гэта тыя гледачы, которые, можа, час ад часу паяўляюцца таксама у нашых парафіях, у сем'ях нашых, калі вялікае свята. Гэтае здзіўленне мае сэнс, мае вартасць, але на ім нельга спыніцца. Трэба пайсці далей і прасіць, каб Бог гэтую веру, поўную эмоцый, ператвараў у веру, которая ідзе глыбей, умее пайсці і знайсці Пана Бога. Другое стаўленне паказваюць нам
пастухи. Пайшлі пастухи, спяшаючыся, знайшлі Марыю, Юзафа, немаўля. Калі убачылі, расказалі. Звярніце увагу колькі дзеясловаў, которые паказваюць, як вельмі моцна пастухі перажылі гэтую вестку з неба, што нарадзіўся Збавіцель. Яны не сядзяць на месцы. Яны пайшлі, яны спяшаюцца, яны знайшлі Марыю, Юзафа і немаўля. Гэта сапраўды, можа быць, параўнанне да кожнага з нас, хто пачуў у сэрцы сваім, у сваім сумленні Слова Божае, што трэба ісці да касцёла. Трэба прыняць святыя сакраменты, паспавядацца, прыняць святую камунію, знайсці Езуса Хрыста, жывога, праўдзівага. Можа, таксама для нас гэта была нагода, каб расказаць пра тое, што было нам абвешчана, падзяліцца не толькі знешнімі, але таксама глыбокімі нашымі духоўнымі перажыццямі з тымі найбліжэйшымі. Гэта таксама той добры плён святаў Божага нараджэння. Таксама пастухі праслаўлялі, хвалілі Пана Бога. Гэта вера, которая показывает нам правдивый шлях. Шлях человека, который умеет распознать голос Божий и не является объектом на этот голос. Идея, шукая и знаходить. Знаходить того, кого Бог нам посылает. Немаўля, в этом немаўлятку распознае Иисуса Христа. И реште, третье ставление. Мария. Мария захоўвала ўсе гэтыя словы, разважаючы ў сваім сэрцы. Гэта вяршыня, глыбіня, перажывання веры і таямніцы Божага нараджэння. Сёння Касцёл дае нам прыклад Марыі Богородицы, которая стае перад намі як тая, которая найглыбей адчыніла сваё сэрца для того, каб там Бог нарадзіўся. Яна была і стала праз гэтую таямніцу не толькі маці, так як біялагічная жанчына маці Езуса Хрыста. У ёй таксама нарадзілася вера. Як кажуць айцы Касцёла, яна стала дачкой, той, которая умее слухаць і разважаць Божае Слово, насіць яго ў сваім сэрцы, шукаць сэнсу. Гэтае стаўленне Марыі і разважанне не было один раз, калі была таямніца Божага нараджэння. Марыя праз усё сваё жыццё захоўвала гэтыя словы і разважала ў сваім сэрцы. Гэта прыклад для кожнага з нас. Каб мы на шляху веры не спыняліся толькі павярхоўна на эмоцыях, на прыгажосці, захапленні, здзіўленні. Каб мы не спыняліся таксама, так як пастушкі, шукалі, знайшлі і пайшлі далей сваёй дарогай. Яны вярнуліся да сваіх статкаў, да свайго жыцця. Мы хочам наследаваць Марыю, которая заахвочвае нас сёння, каб мы у сваёй штодзённасці кожны дзень гэтага новага 2025 года слухалі, захоўвалі і разважалі Божае Слово. Тады наша вера будзе глыбокай. Тады наша вера заўсёды будзе весці да спаткання з Богам, который прыходзіць не один раз у год, на святы Божага нараджэння, але за кожным разам. Калі мы для яго зробім месца, калі мы адчынім дзверы свайго сэрца на Божую прысутнасць. Яшчэ адзін момант. Наданне імя. Абрэзалі дзіця і далі яму імя Езус, якое было названа анёлам перад яго зачаццем ва ўгодзе. Ад гэтага часу, так як заўважыў евангеліст, гэтае найсвяцейшае імя на вуснах усіх нас, хрысціянаў. Яно павінна гучаць. Гучаць у малітве, гучаць у словах благаслаўлення. Так як захвочвае ўжо стары запавет. Няхай Пан скіруе на цябе свой погляд і адорыць цябе мірам, і будуць заклікаць імя маё над сынамі Ізраіля, а я благаслаўлю. Гэта для нас нагода, каб мы часцей, кожны дзень, некалькі разоў на дзень, умелі благаслаўляць адзін другога у імя Езуса Хрыста. Гэта парука нашага збаўлення, гэта таксама крыніца нашай надзеі. Чым глыбей і часцей мы будзем дасягаць крыніцы гэтай надзеі, тым лягчэйшым будзе нашае жыццё. Марыя вучыць нас, што не знікнуць крыжы, выпрабаванні, розныя цяжкія, незразумелыя сітуацыі,
Але одно будзе пэўна, Бог з табой, са мною Пан Бог. І гэта з'яўляецца той дарогай надзеі, якой вядзе нас Касцёл праз гэты 2025 юбілейны год. Просім сёння Марыю, каб яна сваёй матчынай прысутнасцю і апекай заўсёды нас атуляла, берагла ад зла і вучыла прыкладам, як ісці дарогай узрастання веры. Марыя, крыніца нашай надзеі, маліся за нас. Амен. Отказываючи на Божие Слово, вызнаем нашу святую веру. Веру в одиного Бога, Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, всего важного и неважного, и в одиного Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народженного, первый с ними веками, Бога от Бога, Светлого от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносутного Отцу, ради Бога все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и утеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и стался человеком. Так само за нас, при Понтском Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, а вот и Писание, и взошел на небо, сядет праворуч Отца, и знов придет в хвале, судить живых и померлых, и его владарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який Зайца и Сына походить, якому разом Зайцом и Сыном належить поклонение и хвала, який промовлял раз пророков, веру в один и святый католический апостольский костел, вызнаю один их рост для отпущения грехов и чекаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. Аминь. Праз заступніцтва Святой Богородицы Марыі з даверам узнесем до Бога наши просьбы. Молимся за святого Отца Франтишка, біскупов і святоров, каб яны показывали свету дорогу до Божьего Сына. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. молимся за покой во всем свете, каб, дякуючи опеце Богородицы, все народы жили у згоде. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. молимся за всех, кто живе в бедности и нестачи, каб яны имели удосталь штоденного хлеба. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. молимся за померлых, каб разом с Марией, Мать Избавителя, и натешились небесной хвалой. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. молимся за нас, тут собраных, каб мы имкнулись до уделу у хвале Богородицы. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. Усемагутны Божа, ва ўрачыстасць Богородицы Марыі, схілі сваё вуха да нашых пакорных просьбаў і ласкава іх выслухай. Праз Христа, Пана нашага. Аминь. Над землею юдейской Божий анёл летал,
Молитесь, братья и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Милосердный Боже, Ты крыница и здійснення всіх добрых справах. Во урочистость Мати Божией мы дякуем Тебе за початок нашего збавлення и просим, как мы с радостью дочекались Его плену, праз Христа Пана нашего. Пан з вами. І з Духом Твоїм Угору серце. узносим їх до Пана, Подякуем Пану Богу нашему. годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна. Каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча ўсемагутны вечны Божа, і каб мы аддавалі Табе належную хвалу, благаслаўлялі Цябе і праслаўлялі, адзначаючы урачыстасць Найсвяцейшай Марыі заўсёды Дзевы. Яна праз дзеянне Духа Святога зачала Твайго адзінароднага Сына і, захоўваючы хвалу дзявоцтва, дала свету спрадвечнае святло, Езуса Хрыста, нашага Пана. Праз Яго Тваю веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашыя галасы далучыліся да іх, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, осанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана, осанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго, Пана нашага Езуса Хрыста, дзейснаю моцаю Духа Святога, Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму ў еднасці з усім Касцёлам у Найсвяцейшы дзень, калі благаслаўлёная Марыя у непарушным дзявоцтве нарадзіла свету збаўцу, праз яго пакорна молім Цябе, Пане. Асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Хрыста, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць.
Это великая таямница веры. Обещаем смерть свою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресенье и чакаем Твоего Христа в хвале. Panie, wspominający zbawczую muku Twojego Syna, a tak samo Jego cudowne воскресение w niebowszeście i czekajuczy Jego drugiego przyjścia, z podziaką składajem Tobie гэтую żywую i świętую achwiarę. Uzględź prosim na dar Twojego Kościoła i przyjmij Jego jak achwiarę, jaką Ty pożadał być umiłościwym. Dozwól umocnione cielem i krwią Twojego Syna, napełnione Duchem Jego Świętym, stali одним cielem i одним Duchem u Chrystie. Niechaj On sam uczynić nas wiecznym darem dla Ciebie, jak my zmogli otrzymać spadczynu z wybrannikami Twoimi. Najpierw z Najświętejszej Panny i Bogorodicej Maryjej, ze świętym Józefem, jej obrannikiem, ze świętymi apostolami Twoimi i sławnymi muczenikami, i z усіми świętymi, przez zastupnictwo jakich my spodziejemy na Twoją niestomną dopomogę. Prosimy Ciebie, Panie, niechaj гэтая ахвяра нашего поjednania przyniesie всему światu supokój i zbawienie. Будь ласкавый умацовать у веры и любови Костел Твой, який пилигримує на землі. Сослугуй Твоим папам нашим Францишкам, biskupам нашим Юзефом, с усіми biskupami, усім духовенством и усім народом Тобою откупленным. Будь милостивый до просьбы этой семьи, якая по Твоей воле стоит перед Тобою. О добрый Ойче, ласкаво з'єднай з собою усіх розсіяних на свете детей Твоих, наших померлых братов и сестер, и усіх, хто у ласце Твоей одышел с гэтага свету, милостиво прими у володарства Твое, где и мы сподеемся быть, как разом с ими заусёды радоваться Твоей хвале, праз Христа Пана нашего, праз якого одорваешь свет усялякими добротами. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тобе, Божа Ойча всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Сын Божий стал się человеком, как мы могли стать Божьими детьми, тому полные удячности осмеливаемся казать. Который есть у небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого. Дай ласкаво супокой у дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были завсёды вольные от греху и захованы от усялякого неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прийстя Збавцы нашего Иисуса Христа. Вот Твое володарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего. И будь ласкавый, згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, який живешь и володаришь на веки вечные.
Супакой Пана нехай заўсёды будзе з вами. І з Духом Твоїм. Перадайте ближнему знак супакою. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету. Благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не вартий, как Ты прийшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Jezus Chrystus учора і сёння, той самий і навіки. Ой,
Очнися, Белоруссия, братка, не спи, обудися, Христос народился, с неба радость променится, будем веселиться. Не спи, обудися, Христос народился, с неба радость променится, будем веселиться.
Помолимся. Божава урачистость Панны Марии, Мати Сына Твоего и Мати Костела, мы с радостью приняли Найсвятейший сакрамент. Дай просим копьем, да помог нам досягнуть життя вечного. Праз Христа Пана нашего. Дякую вам, дорогие, за вашу присутність, за супольную молитву, за пригожий спів. Дякую за відкритість на Божию ласку і прийняття Святої Комунії. Нехай добрий Бог нам благословляє сьогодні, як ми добре, ще спокійно далі святкували, але і кожен день этого 2025 года. Как мы его переживали завсёды с Марией и с Богом, открытые на Божие Слово, на Божию правду и на Божию любовь. Как мы завсёды умели один другого благословлять. Это значит закликать Божие имя и просить, как у имя Христа, добрый Бог перемагал. Помолимся молитвой на початку Нового года, отдаючи себе, свою парафію, опеці Матці Божией. Пане Єзу, Ти вчив нас усе починати у Твоє ім'я. Тому у Твое ім'я розпочинаємо Новий год. Прославляємо Тебе, Єзу, Володару веков, і дякуємо Тобі за подарований час. Нехай ім'я Твоє ушановується на всій землі. Нехай володарство Твоє не має конца. Да поможи нам в этом годе усе лепше розпознавати, приймати і виконувати Твою святую волю. Щодрою рукою май ласку одорвать кожне створення. Нехай не бракує нікому щоденного хліба. Навчи нас, як любити братов і жити у згоді з ближніми. Одари усіх нас супокоєм. Май ласку дарувати нам грехи і визволи нас від усілякого нещастя, якое може нам погрожати. Панна Марія, урочистость материнства, якої ми сьогодні відзначаємо, отули життя наше своєю матчиною опікою. Тобі вам наші опікуни, святий Яне, святий Максимилиане, святый Яне Павле II, доверяем себе наши доmy, наш костел и усіх наших братов. Твоей обороне отдаемся. Святая Богородица, у наших потребах не погорджай молением нашим, и от всякой злой пригоды выбавляй нас завсёды. Панна хвалебная и благословленная, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. Пан з вами. И с Духом Твоим. Похилите головы на благословение. Бог, криниця і початок усілякого благословення, нехай щодро одорить вас своєю ласкою і на протягу всього года заховає вас у добрым здоров'ї душі і тіла. Амин. Нехай Бог заховає непорушність вашої віри, дасть упевненість у надії і вірність у любові, яка допоможе витривати во усіх випробуваннях. Нехай Бог заховає у супокої ваше життя і справи. Цяпер і заўсёды выслухоўвае вашыя малітвы і шчасліва прывядзе вас да жыцця вечнага. Благословення всемагутнага Бога, Айца і Сына і Духа Святога, нехай сыдзе на вас і застанецца назаўсёды. Ідзіце ў супакоі Христа. Дякуем Пану Богу. Святый Архангеле Михале, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокусов и ласках злого духа. Покорно просим, нехай его знищить Пан Бог, а Ты, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла шатана и інших злых духов, які на злуху душ смирить во свете. Аминь. Найсвятейшее сердце Иисуса, Змилуйся над нами, беззаганное сердце Марии, будь нашим порятунком, Святый Архангеле Михале, молися за нас.